Сёння чытаем з вами 34 сонет Уильяма Шекспіра спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладзе Владзіміра Дубоўкі. Why didst thou promise such a beauteous day, and make me travel forth without my cloak, to let base clouds o'ertake me in my way, hiding thy bravery in their rotten smoke? 'Tis not enough that through the clouds thou break, to dry the rain on my storm-beaten face, for no man well of such a salve can speak, that heals the wound, and cures not the disgrace. Nor can thy shame give physic to my grief, though thou repent, yet I have still the loss. The offender's sorrow lends but weak relief to him that bears the strong offence's cross. Oh, but those tears are pearl which thy love sheets, and they are rich and ransom all ill deeds. Пераклад на беларускую мову. Ты мне цудоўны дзень дакляравала, каб без плашча ў дарогу я пайшоў, і ты ж дазволіла, каб хмар навала мяне дагнала твой зацьміўшы схол. І што з таго, што дождж утаймаваны табой абсушан збіты бурый твар? Ці што бальзам, што звонку гоіць раны, а ў асяродку не спыняе жар? Твая спагада не ўтаймуе сэрца, ад смутку зелля мне не прынясе. Всё той жа крыж пакуты застанецца, ў сэрцы крыўды застануцца ўсе. Але ты плачаш, перлы шчырых слёз на выкуп крыўд усіх мне лёс прынёс.